Амаль у кожнага чалавека ў нашым рэгіёне ёсць свой нацельны крыжык. Ну, ці прынамсі быў калісьці, бо нягледзячы на секулярызацыю сучаснага грамадства, амаль усіх малых дзяцей бацькі нясуць хрысціць у царкву ці ў касцёл. Ці таму, што вернікі, ну, ці проста на ўсялякі выпадак, каб чаго не было. А ў мяне вось такое, каб чаго не было, кожны дзень здараецца. Ідзе мой крыжык. Дык ты ж кот. Катоў не хрысцяць, бо ў катоў душы няма. Что ты плетешь, Тимох? Моя душа пяе и плача каждый день, рвется на волю и хоча любови. Так, моя душа душнейшая за твою душу, Тимрашал. Дык, ну не я ж гэта прыдумаў. Ну, просто так лічыцца, ёсць такое тлумачэнне ў царкве, што хрысцяць толькі людзей, бо іх душа ёсць, а катоў не хрысцяць, іншых жывёл таксама. Але я пра іншае хацеў сказаць. Чаму агулам мы сталі хрысціянамі? Гэта ж з'ява, якая нават цяпер вельмі шмат што вызначае ў нашым жыцці. І, што самае важнае, чаму мы, беларусы, збольшага сталі хрысціянамі менавіта ўсходняга абраду. Ну, не каталікамі, а праваслаўнымі. Ну, дык вядома ж, нам у школе рассказывали. Князь Уладзімір, бандыт і распутнік, вырашыў завязаць, паклікаў розных гэтых святароў, розных рэлігій. І выбраў праваслаўе, бо там можна было піць віно, а ў іншых нельга было. Малайцы, сапраўды. Так, у повесці мінулых гадоў прыводзіцца гісторыя пра тое, што ў 987 годзе кіеўскі князь Уладзімір вырашыў хрысціцца. Паклікаў іудзейскага, ісламскага, візантыйскага і рымскага святароў і пачаў іх распытваць пра іх рэлігіі. Ну, іслам яму не спадабаўся, бо там віно нельга піць, іудзейская рэлігія тым, што яўрэі не мелі на той момант сваёй зямлі, рымскае хрысціянства таксама нечым не ўразіла. А вось падарожнікі, якія былі на візантыйскіх набажэнствах, расказалі Уладзіміру, што не ведалі мы, дзе неба, а дзе зямля. Ну, вот так іх уразіла набажэнства. І Уладзімір выбраў Візантыю, будучую праваслаўную веру. Але ўся гэта гісторыя няпраўда, не было такога. Давайте сёння пагаворым пра праўдзівае апавяданне пра тое, як хрышчаная была Русь. Пра гэта ў школе не расказваюць, таму сядайце паутульней, будзе цікавая гісторыя. Давайте спачатку дамо крыху кантэксту. Уявіце, 980-е гады. У Кіеве кіруе князь Уладзімір Святаславович. Той, што мы ведаем з летапісаў, выглядае, што вельмі мэтанакіраваны і жорсткі валадар, які марыць аб умацаванні свайго княства. Ну і відавочна язычнік. Это той, хто Рагнеду згвалціў? Кто это сказал? А? Кто-то ж? Не читайте гэтых жоўтых летапісаў да абеду, бо пасля іх могуць адбыцца нечаканыя і небяспечныя здарэнні. Гісторыя пра Рагнеду вартая асобнага сюжэта. Тут толькі зафіксуем, што Уладзімір дакладна быў жорсткім князем. У тыя часы цэнтр сусвету, можна нават сказаць, пуп зямлі, знаходзіўся ў Візантыі. Сама Візантыя называла сябе Рымскай імперыяй, ну і сама сябе лічыла пупом зямлі, бо ў Канстантіноплі, сталіцы Візантыі, жылі фантастычныя 500 000 чалавек. У Парыжы, самым вялікім тагачасным горадзе Еўропы, жыло ў 10 разоў менш. Гэта колькі? 50 000? Да і ў Парыжы, як у нашым Слоніме. Ну так, як у Слоніме. І у тыя часы Візантыя, ну альбо ўсходняя Рымская імперыя, гэта культурная і ідэалагічная сталіца свету, сталіца хрысціянства. Хрысціянства, дарэчы, тады яшчэ не раздзялілася на праваслаўе і каталіцызм, але розніца паміж заходняй, еўрапейскай версіяй хрысціянства і візантыйскай была відавочная. У тыя ж самыя 980-е гады у Візантыі кіраваў імператар Васіль II. У гісторыю ён увайшоў пад мянушкай балгара-бойца за шматлікія і крывавыя паходы супраць балгар. І вось у гэтага Васіля ў 987 годзе здарылася бяда. Супраць яго падняў мяцеж пляменнік папярэдняга імператара Варда Фокі.
І, ведаеце, немалы такі мяцеж. Сітуацыю ускладняла тое, што за год да гэтых падзей Васіль згубіў амаль усё сваё войска ў чарговым паходзе супраць балгар. І яму проста не было чым абараняцца ад мяцежнікаў. І таму ён сеў, падумаў і папрасіў аб дапамозе у кіеўскага валадара Уладзіміра Святаславіча. Так, давайте, шевелитесь, я рылу туды. Ну, тягните, что вы стоите? Ай, в уши развесивши, я не веду. Кто так працуе? Кто так працуе, мне скажите? Тягните его, нормально тягните. Я уже зимой не могу, прям я не могу. До конца месяца мы мусим открыть максимально инклюзивный пантеон. Усіх богов мусим туды. Так, а Перуна куда вы потягнули? Куда вы потягнули Перуна? Что это за статуя? У статуи нету глаз. Вы что, не чули это, чи что? Боже, які вони дурні. Боже, я не можу болі. Так, Кришну, туди, широка. Куди ви? Ой! Я не можу. Я более не могу, Зимі. Кришну розламали. Ну, тягните мокаш тепер замість Кришни. А що робити? Треба ж некого ставити. А чаго Владимиру? Ён такі круты быў? Не было больш каму пісаць? Добрае пытанне. Тут трэба ўдакладніць. На працягу стагоддзяў Візантыі даводзілася перыядычна сутыкацца з варварамі і іх нашэсцямі. У адрозненне ад Рыма Канстанцінопаль спрабаваў дзейнічаць метадамі, скажам так, мягкай сілы. Яны не захоплівалі землі варвараў, а запрашалі іх кіраўнікоў да сябе ў сталіцу і пускалі пыл у вочы сваімі багаццямі. А было што пускаць у вочы. Вадзілі па горадзе, паказвалі шырокія палацы, заводзілі ў імператарскую залю. Там іх сустракалі залатыя ільвы, якія дыхалі полымем, і трон, які падымаўся пад столь. І пасля казалі варварам: калі хочаце, каб і у вас было вось так, то слухайце нас, глядзіце на нас. Карацей, дзейнічалі дыпламатычна і такім чынам навязвалі карысныя сувязі. Нешта ты пра імператара Васіля іншае расказваў. Ён жа балгараў біў. Так, за шматлікія стагоддзі бывала па-рознаму, але агулам тактыка візантыйцаў была візантыйская. І яна часам няблага працавала, асабліва ў дачыненні да славян. Напрыклад, знакамітыя мараўскае і балгарскія княствы паўсталі якраз вось так. Спачатку славяне нападалі на Візантыю, пасля прыглядаліся і ездзілі ў горад, а пасля і хрысціліся. Тое ж самае атрымалася і з русамі. Упершыню русы ўзніклі пад сценамі Канстанцінопаля ў 860 годзе. З мэтай, відавочна, усё захапіць і ўсіх абрабаваць. Але захапіць горад у іх не атрымалася, яны тады адступілі, а ў праваслаўнай традыцыі ўзнікла новае свята – Пакрава Пресвятой Багародзіцы. Нібыта гэта Божая маці абараніла горад ад варвараў. Пачакай, а русы гэта хто? Адкуль яны ўзніклі? Канкрэтна ў тыя 860-е гады русы гэта вікінгі. Але ўспрыняцце русаў мянялася. Вікінгі ж прыходзілі на землі Канстанцінопаля не самі, а з хлопцамі са славянскіх плямёнаў. Таму паступова з фармаваннем княстваў на нашых землях русамі пачалі называць жыхароў гэтых княстваў, а значыцца нашых продкаў. Змянілася не толькі назва русаў, але і адносіны русаў з Візантыяй. Праз 100 год пасля першага кантакта княгіня Вольга ўжо не ездзіла з набегамі на Канстанцінопаль. Яна прыязджала з пасольствамі і, верагодна, сама хрысцілася ў гэтым горадзе. А яе сын Святаслаў па просьбе Візантыі хадзіў у паходы на тых самых балгар. У гэтым і быў сэнс мягкай сілы. Візантыя ўплывала на славянскія плямёны для таго, каб пасля выкарыстоўваць іх вайсковую сілу ў сваіх мэтах. Таму Васілій звярнуўся ў Кіеў. Сябры і варвары, памагайце, цывілізацыя гіне. Хлопцы, па конях! Візантыя патрабуе дапамогі! Васіль, мы бяжым да цябе! Але Уладзімір аказаўся хітры жук. Ён памятаў, што ягоны бацька Святаслаў загінуў, бегаючы ў гэтых паходах, арганізаваных Візантыі. І таму вырашыў скарыстацца сітуацыяй напоўніцу з карысцю для сябе, бо разумеў, у якой небяспецы знаходзіцца візантыйскі імператар. Так, стоп, хлопцы, не трэба гарачыцца. Давайте сядзем і спакойна падумаем, што мы можам выпрасіць у нашага любімага і дарагога Васіля II.
Ён напісаў Васілю II, што прыйдзе на дапамогу толькі тады, калі імператар аддасць яму ў жонкі сваю сястру Ганну. Амур, лямур, што ён кахаў яе вельмі, мяу. Ой, да што ты кажаш? Уладзімір у вочы не бачыў гэтай Ганны. Ну і пасля, у яго быў свой 5 жонак і 800 наложніц, ён жа язычнікам быў. То жаночай увагі яму хапала. Але тут было пытанне палітыкі. Ганна была прадстаўніцай візантыйскай імператарскай дынастыі. А Уладзімір, хоць і князь вялікага княства, але выскачка сярод калегаў. Жаніцьба з Ганнай моцна падняла б яго аўтарытэт на еўрапейскай палітычнай карце. А дзеці Ганны і Уладзіміра былі б прадстаўнікамі візантыйскіх імператараў. Ось дык хітры жук. І я пра што кажу. Ганне, падаецца, уся гэта задума зусім не падабалася, па зразумелых прычынах. Жаніцца з варварам такое сабе. Ёсць версія, што, каб дадаць матывацыі візантыйцам, Уладзімір прыйшоў і захапіў горад Корсунь у Крыме. Ануся, Что? а чаго ты на абед не прыйшла? Што ты там замкнулася? Давай, выходь! Ануся, ну перестань ты, што так не свая? Ай, ты дранно пахнешь. Я? Я мыюся часто, ты што, ты придумала? 3 разы на год. Бывает, часцей нават мыюся. Ты читать не умеешь. Умею. Я 5 літр уже умею. Я нават 6 зараз вывучу. У вас Киев брудный. Які там Киев брудны, які прыгожы горад, які там праспекты, якія вуліцы. Ну, пару, можа, там якіх лужын ёсць. Дык я тебе на руках буду праз іх пераносіць. Давай! Ну не ведаю. А наложницы твои? А што наложницы? Я іх усіх распушчу. Яны, правда, так распушчаныя. Ох, гэтая наложница. Але распушчу ей. Правда тебе кажу. Не веру. Выходь. Не выйду. Ганюся, Ну что? ты мяне не нервуй уже. Сам меня не нервуй. Але нават стоячы на краю бездані, Васіль II не мог проста аддаць сваю сястру ў гарэм нейкаму язычніку, 4-й жонкай. Таму ён выставіў патрабаванне, каб Уладзімір хрысціўся і ўзяў Ганну як хрысціянскую жонку, адзіную. Ну і мы не ведаем, як Уладзімір паставіўся да гэтай прапановы. Можа, і сам гэтага хацеў, а можа, быў незадаволены. Ну, уявіць, колькі лагістычных праблем. Это ж трэба ад 3 жонак пазбыцца, кудысьці 800 наложніц параспіхваць. Яголам людзі могуць быць незадаволены. Але выглядае на тое, што Уладзімір быў максімальна практычным чалавекам і разумеў выгады ад гэтага дзеяння. Таму ён пагадзіўся. Гарэму, хутчэй за ўсё, было шкада, але профіт ад монатэізму пераважаў усе нязручнасці манагамі. Таму Уладзімір хрысціўся і ажаніўся з Ганнай. Все? Ну то я поехал. Куды? А я? Ганя, давай пакуйся там, манаткі, ванзэлкі свае, давай збірай. 5 хвілін на зборы. Я не поспею. Ты лыжачкі срэбраныя таксама захапі пасля дэсерту. Так, нам трэба до заўтра быць у Киеве. Паспяшайся там. Это столькі работы. У нас свінні там не кормленыя. А гэта яшчэ ўсіх кіянаў трэба хрысціць і ў Дняпро заганяць. Ты што сабе думаеш? А ё-маё, гэта ж яшчэ 800 наложніц трэба распускаць. Ага, давай. А может не распускать? В сенсе. Ай, ладно, я сам распущу. Подпишу ему всем обходные листы. Так, давай, хутчэй, поехали, збирайся. І ўсё? Ніякай табе ўзвышанасці? Хрысціянства прыйшло проста як бонус да жаніцьбы з імператарскай сястрой? А ў жыцці так часцей за ўсё і бывае. За маштабнымі геапалітычнымі падзеямі стаяць выпадковыя сітуацыі, супадзенні і эмоцыі людзей. Але, канешне, нельга казаць, што для Уладзіміра хрышчэння гэта была толькі надакучлівая выпадковая фармальнасць. Мы не маем тут ніякіх фактычных сведчанняў, але нескладана ўявіць плюс-мінус, як яно было. Уладзімір не мог не бачыць, што ўсе буйныя і паспяховыя дзяржавы навокал монатэістычныя. Візантыя, хазарскі каганат, халіфат, Еўропа. Бачыў ён таксама, што монатэістычныя рэлігіі прапануюць значна вышэйшы ўзровень навукі, культуры і архітэктуры. А галоўнае, што давала хрысціянства, гэта ідэя пра тое, што калі на небе адзін Бог, то і на зямлі мусіць быць адзін уладар. Вельмі зручная думка, калі ты хочаш цэнтралізаваць сваё княства.
Ну, гэта ты ўсё пра Кіеў расказваеш. На нашых землях калі адбылося хрышчэнне? А вось пра гэта давайте паговорым асобна. Як пашыралася праваслаўе пасля хрышчэння Уладзіміра, гэта асобнае і складанае пытанне для сучаснай навукі. Ну, таму што хрышчэнне князя гэта не заўсёды хрышчэнне княства. Вунь княгіня Вольга, папярэдніца Уладзіміра, хрысцілася, але Русь пасля гэтага ўсё адно засталася язычніцкай. Мы дакладна ведаем, што Уладзімір нешта рабіў для пашырэння хрысціянства, але што дакладна, гэта вялікае пытанне. Эх, ты не ведаеш, як яна мяне дастала. О, яна ж мне ўсе вантробы ад'ела, яна ж мне ўсё нутро выела. Я ж для яе ўсё. Я ж, глядзі, хрысціўся. Я ж кіяна ў Дняпро загнаў. Я ж царкву ёй пабудаваў. А ёй мала. Ще болей яна хоча. Болей. Яна цяпер мне загадала, каб я манастры будаваў. Монахаў запрашаў. А ты ведаеш, колькі адзін монах каштуе? Это як 3 кані. Во як! А цяпер што ўздумала? Цяпер купалле забараніла святкаваць. Ты гэта бачыў дзе-небудзь? Каб ніхто купалле не святкаваў. Ну, я разумею, я прыняў ужо ад чалавечых ахвяраў. Я адмовіўся, змірыўся. Канешне. Але купалле не святкаваць? Галяком праз вогнішча не скакаць? Дзе гэта бачана? Што гэта ўвогуле ў галаве не змяшчаецца? Я не ведаю. Можа, я памыліўся? Звязаўся з ёю на сваю пагібель. Ах, ты, братка. А што ты маўчыш? О, як слуп вады набраў у вусны. І сказаць няма чаго. Так? Нібыта Уладзімір сілай заганяў людзей у Дняпро і хрысціў прымусам, прычым не толькі ў Кіеве, але гэта недакладна. Нібыта ў 992 годзе паўстала епіскапства ў Полацку, але гэта таксама непэўна. Падаецца, полацкі князь Ізяслаў быў хрысціянінам і яго дзеці таксама. Ну, але тут не ўсё ясна. Здаецца, Рагнеда прыняла пострыг у манахіні, але і гэта няпэўна. Але тут важна разумець, што не Кіевам адзіным. Хрысціянства на беларускія землі пранікала з розных краін і рэгіёнаў, у тым ліку з заходніх. Напрыклад, тураўскі князь Святаполк ажаніўся з польскай князёўнай, і з ёй у Тураў прыехаў каталіцкі епіскап з Калабжэга, Рэйнберг, цэлы епіскап. Ведаем таксама, што ў 1009 годзе на мяжы Літвы і Русі, а хутчэй за ўсё это дзесьці ў Беларусі, быў забіты каталіцкі прапаведнік Бруна. Дык што, нашыя язычнікі не лічылі, што зямля круціцца вакол сонца? Ты пра што? Ну, Джордана Бруна спалілі. Да не таго Бруна, іншага. Гэта быў звычайны каталіцкі прапаведнік. Але сам факт яго наяўнасці ў Беларусі кажа пра тое, што тут ведалі пра рымскую заходнюю галіну хрысціянства. Асабліва цікавы персанаж у гэтай гісторыі Торвальд Вандроўнік. Гэта ісландскі прапаведнік, які хрысціўся дзесьці ў Саксоніі, пасля не змог вярнуцца на радзіму, бо з Ісландыі яго выганялі за тое, што ён хрысціянін. Ён шмат падарожнічаў па Еўропе і ў нейкі момант патрапіў у Візантыю. І ўжо з Візантыі, як прадстаўнік Канстанцінопаля, ён паехаў на Русь, дзе ў нейкі момант пасяліўся ў Полацку, паставіў там сабе царкву і некалькі гадоў прапаведаваў сярод мясцовых язычнікаў, пакуль не памёр. Памёр ён сваёй смерцю, пахаваны быў каля сваёй царквы, а значыцца, карыстаўся павагай сярод мясцовых жыхароў. Прытым, што на той момант палачане моцна трымаліся сваёй незалежнасці, мы можам меркаваць, што Торвальд зрабіў большы ўплыў на нашых продкаў у Полацку, чым Уладзімір сваім хрышчэннем. Але тут усё непэўна. Як бачыце, у гэтай гісторыі агулам усё не ясна. Ясна і дакладна ў гэтай гісторыі вось што. Хрысціянства пранікала на нашыя землі рознымі каналамі і на працягу вельмі доўгага часу. Але імпульс гэтаму працэсу, прычым візантыйскай накіраванасці, даў менавіта князь Уладзімір, які аднойчы захацеў жаніцца з дачкой візантыйскага імператара, каб крыху падвысіць свой статус сярод калег.